Навучэнцы школы нумар 190 сталі не проста гледачамі, але і ўдзельнікамі рэспубліканскага фестывалю даследчых праектаў «Нашчадкі традыцый». Фестываль быў напоўнены беларускімі традыцыямі, народнымі песнямі і родным словам. На церемонии открытия 5-го республиканского фестиваля конкурсу доследчих проектов навучэнцаў «Нашчадкі традыцый». В этом фестивале было представлено на всех уровнях более 1600 работ. Сегодня в финале представлено 18. Конкурс 90. Вітають удзельнікаў фестивалю. На мове своей говорите, спявайте як птушки в блаките. Не пустим наш род на сбор, бо мы белорусский народ. Як це зробити? Сям'я. Вось асноўны захавальнік. У кожнай сям'і свае песенныя традыцыі, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Мы спадчыну дзядоў сваіх шануем, традыцыямі продкаў ганарымся.